Як працуе і адпачывае Лукашенко і яго малодшы сын. Павел Латушка расказаў парталу «Зеркало» пра патрабаванні Лукашэнкі да замежных паездак. Латушка, як былы дыпламат, прымаў удзел у падрыхтоўцы некаторых такіх візітаў і цяпер згадвае, што Лукашенко заўсёды патрабуе вялікі ложак памеру big size, абавязкова з жорсткім матрацам. Таксама пажадана, каб пітная вада была не простая, а прэміяльнай французскай маркі «Вітэль». У Беларусі такая вада каштуе 8 рублёў за паўлітра. Некаторыя з прадуктаў харчавання Лукашенко увогуле возіць з сабой, напрыклад, беларускія сала і хлеб. Таксама ў часы Латушкі ў замежных паездках Лукашэнкі патрабаваўся сэрвіс, які было складана знайсці нават у 5-зоркавых гатэлях. Напрыклад, яму было важна глядзець свежыя выпускі навін дзяржаўнага беларускага тэлебачання. Таму раней Лукашэнку нават запісвалі на відэакасету галоўны выпуск панарамы ад БТ. Цяпер жа падчас візітаў Лукашенка, калі верыць чуткам, глядзіць навіны АНТ, хутчэй за ўсё праз інтэрнэт. У 2018 годзе, калі Лукашенко збіраўся ехаць у Парыж, то для яго шукалі нумар з відам на Эйфелеву вежу. Латушка згадвае, што такі каштаваў каля 15 000 еўра за ноч. Але ў той раз Лукашенко нікуды не паехаў і замест сябе прыслаў Мясніковіча, якому такую раскошу ўжо не прадастаўлялі. Таму ў той раз атрымалася сэканоміць. Што ж тычыцца Мікалая Лукашэнкі, які нярэдка суправаджае бацьку ў паездках, то для яго рыхтуюць асобную праграму. Павел Латушка запэўнівае, што былі выпадкі, калі Мікалая на асобныя экскурсіі вазілі нават верталётамі. Такое здаралася пры візіце ў Пакістан і не толькі. У Катары для Мікалая таксама рабілі асобную праграму з верталётамі.